Экспазіцыя прысвечана міжнароднаму году міру і даверу. Яна працуе ў аддзеле абслугоўвання афіцыйнымі дакументамі. Там прадставілі каля 100 прадметаў, гэта артыкулы, кнігі і перыядычныя выданні. Яны паказваюць працу міжнародных арганізацый, устаноў, якія падтрымліваюць мір і бяспеку. Наша библиотека является частью депозитарной сети библиотек ООН. Организация Объединенных Наций учреждает международные дни, годы для того, чтобы популяризировать свою деятельность, чтобы мировая общественность узнала больше о том, что делается в организации, каким вопросам посвящается то или иное мероприятие. И эти мероприятия, они отражаются в международном календаре знаменательных и памятных дат. Большую частку экспозіцыі складаюць дакументы ААН, ЮНЕСКО, Еўрапейскага Саюза і Савета Еўропы. Яны прадстаўлены на рускай і англійскай мовах. Выстава будзе цікавая спецыялістам з розных галінаў ведаў, адзначаюць у бібліятэцы, а сама экспазіцыя ўключае 6 тэматычных разделаў. Это доклады, обзоры. В частности, доклад специального комитета по поддержанию мира, доклад о разоружении Организации Объединенных Наций. Это речи генерального секретаря Организации Объединенных Наций, повестка Дня мира и предотвращение вооруженных конфликтов. Это культура мира, пособие такого философского значения, учебная литература. Убачыць сапраўдныя артыкулы і выданні, што прадстаўлены ў аддзеле абслугоўвання афіцыйных дакументаў, можна да 15 лютага ў Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі.